Бясконца доўга можна назіраць за тым, як цячэ вада, як гарыць агонь, і як беларусы, і беларускамоўныя, і расейскамоўныя, і на радзіме, і за мяжою, і бел-чырвона-белыя, і чырвона-зялёныя дружна насыпаюць за каўнер расейцам за Беларусію. А таксама за іх навязлівую, няпрошаную любовь і за тое, што бясконца лезуць і лезуць да нас ува ўсе шчыліны, бытыя вошы альбо прусакі. Штораз кайфую. Расейцы, адваліце, пакіньце нас у спакоі. Вось тое, што ўсіх нас, беларусаў, насамрэч сёння задзіночвае. Калі хочаце, цяперашняя беларуская нацыянальная ідэя. Готовы? Так. Давай. Вы знаходзіцеся на канале «Дорога». Свежы прыклад. У гістарычным цэнтры Магілёва будуюць ужо 4-ю пляцоўку, прысвечаную расійскім местам. Дагэтуль адкрылі маскоўскі дворык з мініяцюрным крамлём, а затым тульскі са здаравенным самаварышчам і хабараўскі з далёка-ўсходнім сонцам. Ну і зараз яраслаўскі са скаладромам у выглядзе мядзведзя. Паскудства, аналагічныя прыклады якога, дарэчы, можам назіраць сёння і ў іншых местах нашай краіны. Ну і як тут не ўзгадаць аднаго пляшывага далбаёба, які яшчэ ў 2018 годзе, сустракаючы ў Магілёве свайго нізкарослага, пляшывага калегу з-за ўсходняй мяжы, заявіў: Приветствую вас здесь, на Могилевской земле. По настроению, знаю вас давно, вижу, что вы чувствуете здесь как у себя дома, на этом клочке, можно сказать, русской земли. Это такой город, я бы даже сказал, больше русский, чем белорусский. Ага, настолькі расійскі, што ў 1661-м, пасля 6 гадоў акупацыі, ягоныя жыхары за адзін дзень цалкам выразалі маскоўскі гарнізон. Цікава, ці бачыў Пуцін герб Магілёва? Дарэчы, цікавая і красамоўная дэталь. Магілёўскае паўстанне рыхтавалася загадзя. Усё место ведала пра гэта, і ніхто не выдаў планаў акупантам. Сярод іншага, месцічы нарыхтоўвалі дровы, каб потым растапіць скуты лютаўскімі маразамі дол. Ямчэй жа ж тады капаць захопнікам магілы. Ну бо на сваёй зямлі мае быць парадак і чысціня. Гэтак у нас, беларусаў, спрадвек павялося. Ды як той казаў, не дапамогуць і чары, як каму хто не да пары. Нездарма кажуць, што гісторыя любіць накручваць колы. З часоў, калі ў Магілёве быў панаваў маскоўскі гарнізон, мінулі стагоддзі, але карціна амаль не змянілася. Яшчэ ў 2018-м мясцовыя жыхары склалі петыцыю ў гарвыканкам з прапановай усталяваць памятную шыльду, прысвечаную паўстанню 1661 году на ратушы, што, цытата, будзе спрыяць росту патрыятызму і гонару магілёўцаў, а таксама патрыятычнаму выхаванню новага пакалення. Чыноўнікі, якім тая любоў да роднай зямлі, як сабаку пятая нага, зразумела ж прапанову адхілілі, як гістарычна неабгрунтаваную. Маўляў, старая драўляная ратуша згарэла яшчэ ў 1664 годзе і знаходзілася зусім на іншым месцы, а таму не мае ніякага дачынення да ратушы сучаснай. Як той казаў, перавялі стрэлкі. Зрэшты, чаго яшчэ чакаць ад тых, хто з году ў год стварае Магілёву імідж не цудоўнага вальналюбнага беларускага места з тысячагадовай гісторыяй, легендарным асілкам-машэкам і заўсёды актуальным заклікам пара, а задрыпанай правінцыі з слінявымі дрочарамі на расійскіх імператараў, тульскія самавары і яраслаўскіх медведяў. Привлечение туристов – задача не из легких. Могилевские предприятия не сидят сложа руки, а стараются создавать новые и необычные туристические проекты. Одним из них стал проект «Прогулки с Николаем II по Могилеву». 23 августа 1915 года в Могилев переехала ставка Верховного Главнокомандующего, где руководителем армии был сам государь. Именно этот важный период в жизни города решили увековечить сотрудники Могилевского краеведческого музея и предприятия «Могилев облтурист». На сегодняшний день они запустили совместный пилотный проект «Прогулки с Николаем II по Могилеву». Да гонару магілёўцаў далёка не ўсе з іх задаволеныя панаваннем расейшчыны ў родным месце. У каментарах пад відэаролікам, прысвечаным будаўніцтву яраслаўскага дворыка, замест адзінагалоснага ўхвалення лягічныя і справядлівыя пытанні і прапановы.
Где белорусские дворики? Почему не Брестский или Гомельский? Что за Ярославль? Где он находится? Хз. Давайте лучше построим Минский или Полоцкий дворики с гербами, узнаваемыми памятниками, историческими стендами и надписями на белорусском языке. И это, зауважьте, пишут не некие там митычные злобные белорускамоўные змагары, якія спяць і бачаць, як гарыць Москва. Гэта пишут звычайныя расейскамоўныя магілёўцы. І гэта ачмурэнна. Ну і па скрыптум. Няхай тых абураных галасоў сёння няшмат, а ярослаўскі дворык без ілюзіяў будзе дабудаваны, нічога страшнага. Каму, як не нам, беларусам, ведаць, што найбольш небяспечны пажар на балоце. Часцяком нябачны з паверхні, ён, аднак, тлее неўпрыкметнідзе ў глыбіні, набіраючы тэмпературу ў сотні градусаў. Пры гэтым заліць вадою падпалены торф гэтаксама практычна нерэальна, як і прадбачыць, дзе менавіта зямля ўрэшце выбухне вогненнымі слупамі ды атрутным дымам. І праваліцца, цягнучы ў пекла ўсіх, каму не пашчасціць апынуцца ў гэты момант панад ім. Урэшце і стрэлкі пераводзіць вечна немагчыма. Нават на зламаным гадзінніку, двойчы на сотні, яны абавязкова паказваюць дакладны час. Час, калі самае, што не ёсць, пара. Правда, Магілёве?